Так, усім привітання, я тут. I always come back, як говориться. Так ось. Не ведаю, працює Ліза Хоп. Сподіваюся, запрацює. Яка музика. Хоча, напевно, для вас вона звичайна. У порівнянні з моїм голосом. Так ось. Это по типу аукціону. Але він безплатний. Насамрэч, гэта нават не акцыён, гэта просто таймер. Бо відавочна, што за гэтыя 6 хвілін ніхто ко мне не зойдзе. Але ўсё роўна, чаму б не. Так, окей. Окей, пакуль я гэта хрань выключу. Што я хачу яшчэ вам паказаць. Сёння не будзе дэвлога. Бо я заняўся вось гэтай хрэнню, пакуль для гульні няма часу рабіць. Затое я за гадзінку цесці звацца ў гэта. Судзіць, вось там усё працуе. Когда я, канешне, як быццам не. Але зараз. Окей. Слухайце. Судзіць, вы там не аглохнеце. Окей, разумели. Ну, насамрэч, гэтага я на процентов 10. Што мяне трохі сумуе, канечне. Але цалкам гучыць прыстойна. Давайте пытанне, чтобы узнать, что это за трек. Пишите в чате. Так вось. Так. Цікаво даведацца, ці ідзе там стрым. Окей, спадзяюся, ідзе. Так, окей. Ось трохі тут прападае ўсё. Бо я не настроіў нічога. Усё працуе праз захоп экрану. Гэта не самы найлепшы спосаб стрыміць. Так, яшчэ 3 хвілінкі засталося. Гаворучы пра гульню, то чаму я вырашыў пайсці ў FL Studio, скачаць яе? Ды дакладней купіць, канешне. Усё мы покупаем. Мы і беларусы людзі не бедныя. Можем себе позволить. Так вось. Я памятаеце ту міну з прошлого девлога? Не памятаю, на прошлом стриме вроде показывал. Не памятаю, як клієнт быў. Назваўся не быць гоем. Дык вось. Калі што, міна там мала звук свой. І звук гэты мне падаваўся цалкам прыстойным. Але я зразумеў, што обработала яго нейронка. І цалкам я такой разумеў, што мне не хапае токенаў нейронкі, каб рабіць гукі. Поэтому я вырашыў навучыцца абрабатываць гукі ў FL Studio. Правда, я трохі пайшоў другім шляхам і пачаў рабіць гачы. Кажуць, канешне, смешна. Могу вам яшчэ раз уключыць, спрабаваць. Такі, як вам тут не спаліць нічога. Хаця я тут нічого паліць. Вы і так усё бачылі. Окей. Найлепszy момент. Окей, ладно.
цалкам не ведаю, што яшчэ адказаць вам. На мой конт гэта гучыць добра, па меншай меры. Я толькі не ведаю, што рабіць з інструменталам, як яго змяняць, як яго хачыць. Цалкам я знайду спосаб, нам проста патрэбен аўтотюн. Бо з аўтотюнам я пакуль не працаваў. І гэта, напэўна, самае складанае будзе. Окей. 50 хвілін. Нікога няма ў чаце. Вось ты чуеш мяне? Напішы што-небудзь у чаце. Я цябе бачу. А ну, давай, напішы. Так вось. 30 секунд асталося. Я забыл выключить музыку. Так, окей, час вышел. Это можно зачинять. Тут есть и другое колесо. Гэта колесо для вось такіх вот случаяў, выпадкаў. Калі нікога ў часе няма, то прыходзіцца самому збіраць колесо. Я просто накідаў і гулень з шмат тэкстам. І сёння будзем займацца перакладам гульняў. Вось гэта у нас сённяшняя праграма, не ведаю. Окей. Як тут працуе ўсё. Все наладжваў. Окей, няхай будзе 4 секунды. Так, адразу выпадае Аморы. По дзялом. Так, наступным выпадае у нас Юми Ники. Хоть не Юми Аники. Наступным выпадае у нас Дельтаруна. Засталося не шмат чаго прыстойнага, але чаму б не. Застаецца толькі... Хаця насамрэч уся анімешная хуйня выпала ўжо. Таксама выпадае рэрол. Засталося толькі адзіная анімешная хуйня. Прабачце за мат. Яшчэ выпадае Дыска Элізіум. Я б умер, калі бы это перакладаў бы. Так, окей. І выпадае у нас как я понимаю, застался ваншот, камшот. Что так это за хуйня? Да ладно. Пробачьте, все, больше не буду. Ладно, нравится. А я просто такое колесо я подобрал. Сколько тут анимешный гулень? 1, 2, 3, 4, 5. Ладно. На самом деле, половина была быть 7-я гульня, а я просто покуль накидывал, уже забыл, какая 7-я, поэтому я просто поставил реролл. Окей, это можно зачинять, напевно. Я не ведаю, як вам тут. Закоп окна. Окей, нехай у вас тут буде ось така хрень. Окей. Окей, я так разумел, что это не так працуе. Ничего не будет, у вас будет только черный экран. Так, выпадам ваншот. Ваншот у мяне ось тут знаходится. Присвечена нейкаму Фуры Феліксу. Ведаю, хто гэта. Спадзяюся, ён ужо ў пекле. Пакуль вы нічога не бачыце,
потрібно тут і захопити. Так, что тут? Ладно. The World Machine. The World Machina. Окей, ладно, сподіваюся, я могу я же захопить неким чином. Хотя... Мабуть так. Так, это не то. О, як би це працює. Так, окей, замова бесплатна. Я напевно это потрібно убрати, щоб не перешкоджало. Так само потрібно виключити музику. Так само ще потрібно вам. Да все, можем починати. Так. Не ведаю, есть ли в этой гульне звук. Я не ведаю, захопливается и он. Окей. Скажем, погляжуть іде стрим. Стрим. Як би сам іде. Окей. Идем. Как тут почать гульню? Напевно, ваншот. Так, окей. Фулскрин. Ой. Так, тут... Коли у фулскрине, то будет квадраты. Окей, ладно. Z, X, S. Окей. Так, и вандру и вандру и это юзай речі і так само різних персонажів, яких ти знайдеш, коли ти підібрав предмет, можеш його взяти з інвентара, коли предмет активований, так само можеш його скомбінувати з другими предметами. Окей. Окей, закажите гульні сейвить прогресс. Окей, мы проснулись у разбомбленной хаті. Окей, життя звичайного одесіта. Hello. Так, окей. Смотрите, тут... Сколько тут разрешения. Ладно, сподіваюсь, вы там не ослепли от якости прорисовки. Смотрите, у меня есть стрелочки. Трохи улучшать моцно по гуку. Я упевнений, что вы их бачите. Ой, можете слух... Можете шуть. Так, на какую там кнопку? А, 0789. А, стоп. Так. 07 хоротей. 07 8 9. Denied. Помилка у тим, що наоборот. Окей, 07 9 8. Access granted. Шматкроп'я. Что... What the fuck?
Окей, ладно. Ты знаешь, що ў мяне. Чаму? Ужо вельмі позна. Не так шмат міра засталося. Карацей, будзе не вельмі добра, калі ты выйдзеш. Гэта месца жоне захаваць. Таму тады чаму ты хочаш спрабаваць? Карацей, памятай гэта. Твои дзеянні, яны чапаюць Ніка, і твая місія дапамагчы Ніка збегчы. І гэта найбольш важнае. Окей. Ты маеш толькі адзіную кулю, Байзер. Не ведаю, хто такі Байзер. Я Вайтлета. Окей. Так, што там у чаце? Пробачце, калі я не чытаю чат. Бо я не ведаю, як яго вывесці паверх. Ці я навіть насамрэч ведаю, як яго вывесці, напэўна. Што будзе, калі я зраблю вось так? Окей, это не працуе так. Рэчы, не ціхая ли для вас гульня? Хаця яна нават для мяне ціхая, таму нічога дрэннага нет, няма, калі яна ціхая. Так, што мне там было? Окей. Прывітанне? Хоць нехта? Так, ну нехта гэта кантора. Што мы атрымалі алкаголь? У меня гарэлка у халадосе, у лёдні. What the fuck? Што вы гульні на RPG Maker? Окей, ну у меня сапраўды есть гарэлка у лёдні. Не ведаю, што я там рабіла. А, можна поджечь гарэлку. Окей, раковина без воды. Так, я могу поджечь камин. Ой, атрымаў ветку, галінку. Напэўна, над галінку аб'яднаць. Окей, атрымаў я полымя. Атрымаў я... Не, я нешта выкапаў. Не пужае. За кого мы гуляем. Окей, гэта выглядае ніяк. Замочнае месца. Так, это и, напэўна, отсылка на что? На нешта. Это лестница мне нешта нагадывает. Хотя нет, я на другой сторонке была. Она не отзеркален. Так, катсцена. Мы нашли Иисуса. Иисус. І що з тобою здарилося? Чому ти у лямпі? Окей, ладно. Я с Иисуса на крыш. День першим. Да что не так? Окей. Напевно, ми вже принесли із Єзуса. Туди, куди потрібно. И что? Компьютерные терминалы зламаны. Напевно, там стоял Linux.
Там нейкі шпіль быў. Няўжо вочы, если калі што, плачуць крывёю, потому что глядзець у гэтае маленькае акенца вызывае прыступ рвоты. Не памятаю, як будзе рвота па-беларуску, але так зразумела. Гэта лямпа, что ты чапаеш у руках. Что? Я? Так. Прывітанне ў нашым міры, сябар. Карацей, я впэўнены ў тваей крутасці. Што? Так, круто. Прабач, але я трохі... Окей. Неважно. Трохі знік. Так, дай мне праясніць некаторыя рэчы. Так, окей, калі ж... Магу ли я спытаць, як ты сюды дабраўся? Я не ўпэўнены, але я праснуўся ў дзіўным міры, у дзіўнай хаце, і там было сапраўды цемна. Так ты прачнуўся ў невядомыя цёмныя лакацыі? Так. Так, это як было ў тым прадказанні. Ты, карацей, спасеш усіх нас. Ты толькі адзіны, хто можаш спасці усіх нас. Што? Теперь я тебе дам жизненно важную информацию. Дай мне об чымсьці. Так. Могу спытаць аб гэтым мірам. Я не ўпэўнены, але мне патрэбна падрабязная інфармацыя. Я нічога не бачу, бо ўсё цёмна. Карацей, наш мір пакуль знаходзіцца ў гэтым сумраке, я не ведаю, у пылі. Карацей, з ім усё дрэнна. Ён не быў такім зламаным. Але прайшоў час, і нават савіёры, карацей, неважна, мір падзелены на 3 рэалмы. Так, окей, ты знаходзішся на акраінах The Barrens. Башня, якую ты бачыш у далёкі. Короче, башня, якую ты бачыш, это яна адначасова насіла наш Сонейка. Гэтая храйня. Яна знаходзіцца далей у самым цэнтру. Тебе патрэбіцца прайсці праз астатнія рэгіёны. Тут дзесьці была мапа. Магу спытаць аб Сонейке, аб Езусе. Я знайшоў яго, калі я прачнуўся. Так ты носіш Езуса? Езуса? Так. Шмат гадоў таму наша папярэдняя Сонейка, карацей, яно памерла. Яхве памёр. Але настаў дзень, і карацей, Сонейка больш няма. І мір, як бы, застыў у патоке. Мір пакрыт элементам, які завецца фосфор. На жаль, для нас
Гэты элемент схапіў всю энергію нашего пярэдняга Соніка. Ён быў нам, гэтай Яхвы была адзінай крыніцай энергіі. І калі паследні Соніка памерла, наш мір таксама. Але цяпер, калі ты маеш новую Соніка, ўсё будзе добра. Всяго лишь патрэбна яго данесці да той башні. Ну, выглядае не вельмі складана. Так. Твоя вандраванне толькі пачынаецца. Таксама Соніка хрупкая, будь асцярожным. Калі Сонік разаб'ецца, мір будзе... Мір упадзе ў цемру зноў. Дакладней, моментальна. Карацей, да. Так, што наконт камп'ютера? В тым доме я знайшоў камп'ютер. Ён казаў рэчы, напрыклад, твои дзеянні, яны уплываюць на Ніка, але я Ніка. Мабыць, гэты ліст быў адрасаваны не каму-небудзь іншаму. Я не ўпэўнены, але магу здагадацца, што гэты ліст быў накіраваны Байзеру. Байзер? Да, гэта цяперашні наш бог. Так, карацей, Байзер тут таксама Байзеру будзе прадастаўляць ахову, коль ты вандруеш. Ён знаходзіцца тут. Сапраўды? Але я яго не бачу. Не бачу Байзера. Так. Пакуль ты нясеш нашего Езуса, ты можаш камунікаваць з Байзером. Ніхто іншы так не можа. Закрой свои вочы, зачыні свои вочы і прислухайся. Так. Прывітанне. Яхва, ты тут? Это не мое имя. Ну, тады какое твое имя? Окей. Нехай будзе лето. Где тут Т? Прыемна пазнаёміцца, Летер. Імя Ніка. Я насамрэч нешта адчуваю. Ён казаў, што ягонае імя Летер. Неверагодна. Напэўна, мои запісы былі непраўдзівы. Updating database. Так, окей, обнова скончена. Не бойся спытаць Летера аб чымсьці. Ён твой месія пасля ўсяго. Дакладней, ты яго месія. Окей. Можаш спытаць мяне аб як дайсці дадому. Можа, я буду
Ладно, я забыл. Може я буду... Може гэта непрыстойна, але... Я не ўпэўнены аб гэтым, але я ўсё яшчэ не ведаю, як я сюды папаў. Я быў з маёй мамай некалькі гадзін таму назад. А цяпер я адчуваю, как быццам я ў кашмары. Я просто хочу до свайго дому. Наш месія засейвит наш мир. Просто моя миссия рассказать тебе об нашем мире. Я не могу дапамагчы за межамі маёй праграмы. Прабач. Ой. Выглядае так, як быццам можа скончыць. Неверагодна. Жадаю удачи. Окей, чертов бобот. Окей, ничто тут. Ой, только не записки. Только не листы. Выкарыстоўваць роботов у якасці замены інжынерам выглядае не па-праваслаўнаму. Асабліва, калі глядзець на інцыдэнт, які адбыўся ў прошлым годзе. Я нагадваю, яны павінны быць далёка ад сеці. Але гэта не дапамагае нам палепшыць гэта не дапамагае іх далгачу. Але крацей гэта не дапамагае тым, хто працуе тут. Я спадзяюся, той мужчынка ведае, што ён робіць. Такія запіски мы не чытаем, просто нейкая хрень напісана. Окей. Окей, спидран. Почему я замедлился? Окей, неважно. Так, ты кто такие? Такие робот, не моя энергии. На жаль. Окей. Быццам тут нічога няма. Окей. Нічога няма. Так, окей, сидите. Надо музыку трохи зрабіць. Нічога, у меня музыка на один. Музыка, конечно, кал. Але 12, мабуть. Мабуть, десяточку. Нехай достанется так. Наприклад, дев'яточку, мабуть. Да, так буде ліпі всього. Так, что тут у нас еще один лист. Не глядячи на то, что хлор, не глядячи на то, что фентанил высоколокализованные у этом Нордосте. Але гэтыя заложнікі павінны былі насіць з сабою газмаскі. Гэтыя маскі былі
разбросаны навокал, канешне, 100%. А калі глядзець на працу, калі глядзець на тое, што праца была заменена роботамі, мы былі знайшлі сабе у недобрым стане, калі зразумелі, што больш няма размазкаў. А выглядае так, як быццам гэта выглядае так, як быццам гэта добра, што мы ад іх избавіліся, але мы засталі некалькі для чрезвычайных сітуацый. Хавалі некалькі для чрезвычайных сітуацый, але тут не напісана, дзе яны храняцца. О, чорта, может, я прачытаў гэтую запіску. Чорт, лабірынт яшчэ нейкі. Яшчэ одна запіска. Што там будзе напісана? Ой, нейкі сейф. Так, и Соника не повернется. И Темра промобила мое имя. Пробачьте усі. Я обираю свести, покуль Темра не съела нас усіх. Шмат кроп'я. Надо было еще смайлик поставить в конце. Так, какие шипастые некий лист пробил. Яго шип пробил лист. Так, невядома калі, невядома дзе. Окей, материалы больше не такая важкая проблема. Мы будем здольныя пабудаваць более вынослівых роботаў. Аб'яднаўчае цела і розум. Асабліва гэта дапаможа адкрыццё 291 элемента, невядома, які дапаможа нам зрабіць эфектыўныя электрасхемы. Нічога сабе. Вось гэта лор. А куды прыйшоў? Бобот. Няма пауэра. Гэты бобот выглядае як нейкая сакрэтка. Прям вельмі... Ой, ты хто такі? Такая. О, Езус. Так ты месія? Што б гэта не значыла, потым распавяду. Я ожидала таго, хто не будзе выглядаць як кацяня. Так, што об этом, што ты нехта падобна на кота? Не. Я персона. Асоба. Но маеш вочы кота. Але коты ходзяць на 4 лапах. Приехали. Дитё, ты, карацей, мессия. Але ты не адчуваеш этого. Ну, ніякай памылкі няма. Я ведаю. Гэта прагучыць холадна, але... Можа, ты просто прыгнеш у яму? Гэтаму міру засталася не так шмат. І я не упэўнены, што Соніка зможа вылікаваць траўмы ягоны.
У канцы канцоў бачыш, як усё дрэнна тут. Ну, я не так шмат чаго бачу насамрэч. І не хачу прыгаць у яму. За што ты тут робіш? Я нужно идти прямо у башню. Окей. Но... Ну, так, я повинен покласти Соника там, не так ли? Да, на самый верх. Как будто меня подбанывать. Что? Хлусите. Окей, ладно. Эта башня содержит... моц, якую ніхто не можа пераадолець. І гэта моц знаходзіцца на вышыні. Мабыць, пасля гэтага ты зможаш пайсці домой, як ні ў чым не бывала. Але не давярай маім словам. Окей. Дорогая Сильвер, я слухала навіны аб гэтых шахтах. Прабач, але не адчуваю, што ты не магу. Могу зразумець, што ты адчуваеш. Прайшло 2 нядзелі, і мне было сапраўды цяжка. Але будзе лепей, калі ты павернешся назад. Окей. Окей, как вы разумею, она не повернулась назад. Окей, я атрымаў скрюдрайвер. Такие шашки. Такие роботы не могут гулять в шашки. Шахматы. Так. Нікого ў часе няма. Так, пачакай. Не бачыш, што ты ідзеш у гэтым напрамку. Шахта была зачынена шмат часу назад, і не магу гарантаваць, што яна бяспечна. Красей, ты можаш увайсці толькі за мною. О, дзякую. Окей, нейкі гаджет. Гэта нейкая камера. Окей, мы атрымалі глаз робота. Выглядае так, як быццам там нешта жоўтае у дыстанцыі. Але не будь блізка к абрыву. Прабач. Выглядае так, як быццам і уваход быў калапсіраван. Без ніякай ваганеткі мы не пройдзем. Без вагонетки ты не пройдешь. Что? Гэта шахта, это крыніца металлаў і іншага топліва. Гэта шахта дазволіла прайсці ў індустрыяльную эру. І цяпер яна проста знікла. Ну, гэта было шмат часу таму. Калі Соніка прапала, знікла, то шахта таксама.
Нават роботы реползуть. Короче, все роботы были на іншие рэчы направлены. Мае сэнс. Але я адзін з тых, хто до сих пор прыходзіць сюды. Не, стоп. Есть роботы, якія нехта, хто прыходзіць сюды дагэтуль. Я спадзяюся, ён у парадку. Жоўты свет знік. Могу прадставіць гэта. Окей, як разумею, тут нейкая падыхальная комната, так званая. Нічога сабе мяне тэлепартавала. А, не. Ідзем, не ведаю куды, налево. Яшчэ патрэбна дайсці да гэтага сейфа. Так што вверх. Летер выглядае так, як быццам тут нешта ў воздухе вітае. Тяжко дыхать. Окей, тут надо водолаз знайсці. Ці ёсць тут турма? Напэўна, ёсць. Окей, гэта што за хрень? Так, 6-значны пароль. Не памятаеш ты ж нейкіх 6-значных пароляў? Нет, не ведаю ніякіх 6-значных пароляў. Окей, пойдем отсюда. Не так. Ведь, конечно, гульня скучная. Невеселая. Не хапает тут нейкай, не ведаю, боёўкі. Хотя... Так, окей, пойдем наверх, як я и казал. Але теперь гэтым шляхом. Окей. То есть нейкі фуникулёр. А стоп, нет, это не фуникулёр, это причал. Так, вылетание. Летер, ты тут? Нет. Ах, скуф. Что, пошакай. Так ты... отказал мне. Не вижу в этом юмора, Летер. Бачишь этого робота? Он не мая энергии и заржавел. Але, спадзяюся, мы зможам это выправить. А пасля ўсяго патрэбіцца просто перасечь акіян і дайсці да башні. Окей, тут нейкі сейф ёсць. Окей, сейвимся. Фак, это просто зашнило мне гульню. What the fuck? Окей. Это 3 кадра. Справді 3 кадра. Летер тут. Так. Я прачнуўся і маў гэты
Мару. Толькі што. Я бачу. О, ты бачыў? Неверагодна. Напэўна, я хачу павернуцца домой. Ведаеш, Соника ў маём мире не похожа на Езуса. И это велизарный шар у небе. Не ведаю. Не упэўнены, што я змагу чапаць Соніка, тое Соніка ў руках, як я гэта зараз раблю. Гэта не мой мир, што? Што? Гэта не той мир, у яком я жыву. Сапраўды? Я думаў наадварот. Я быў упэўнены, што ты мир гэтага, бог гэтага мира. А як твой мир называется? Земля. А тая рэч, што знаходзіцца на зямлі? Так ты жывеш пад зямлёю? Так. Вау. Не магу здагадацца, як гэта. Твой мир ёсць, Соника? Так, да, так, і ён таксама шар. А ты можаш яго чапаць? Гэта трохі... Як это... Сіле. Это трохі... Окей, ладно. Это трохі... Я нават не памятаю, як па-расійску будзе сіле. Я не ведаю. Окей, за Соник в моем доме, оно вельмі яркое, так само гарачае. Бачу яго. И так само кудысьці уходзіць ночью. И все становится таким темным. Приблизно так, як гэты мир зараз. Але гэта не так пужае, бо Соніка заўсёды вяртаецца в наступным дні. Гэта добра, не так ли? Наогул так. Звычайна людзі ноччу ідуць спаць. Але некаторыя людзі просто... Некаторыя асобы просто і выкарыстоўваюць кампутары. Да ведь ведаеш, што гэта такое? Тут іх шмат у гэтым міры. Але выглядае так, як быццам мы шмат часу марнуем. Metal Pipe. Окей. Сакрэтка. Нема ніякай сакрэткі. Окей. Контент, конечно, вялікі. Это самая невеселая гульня, которую я гулял. В этом сенсе, что просто ничего не отбывается. Просто туды-сюды ходишь и збираешь нейкую хрень. Ось так, мабуть. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Окей, я зламаў камеру. Мабуть, ось так. Мабуть, ось так. Окей, я ўсё, што мог, зрабіў. І не могу павернуцца дадому. Выглядае, як быццам мне.
Так, зноў прывітанне. Маеш больш пытанняў? Окей, что такое Баренц? Тут неяк пуста. Гэта таму... Па гэтаму мы і называем гэтае месца Баренц. Но тут існуюць хоць некаторыя іншыя асобы. Акрамя роботаў, я маю на ўвазе. Невядома. Я не быў пабудаваны, каб марыць. Что? И поэтому ты просто тут стоишь? Не весело. Маеш некалькі сяброў? Робасяброў. Я не могу. Моя программа, моя директива не мае сяброўства. Я не могу быть приручаны. Адамашнены. Не можешь быць адамашнены? Не ж так шмат часу. Что? Ой. Так, окей. Прадказанне. Што наконт прадказання? Прадказанне прадказвае што місія прыйдзе з іншага реалма. Місія будзе місія устане і місія устане ў странным доме знойдзе Езуса і асвяціць увесь мір. Што? І гэта прадказанне ўсё? А што ты чакаў? Але, ну, ёсць нешта іншае ў гэтым прадказанні. Так, стоп, а ты... бабка гадальщица? Нет. Но ты сказал, что мое предсказание. Это так было усталявано у моей директиве. В твоей директиве? Моя директива допомагає вести мяне. Я робот усяго лишь. І апошнім пытаннем. Башня. Што наконт башні? Бачу, не магу пабачыць ейную вершыну. Моя дырэктыва перашкаджае мне адказаць на гэтае пытанне. На што там знаходзіцца? Ды... Стоп, Летер ведае адказ на гэтае пытанне. Окей. Что такое? Я не ведаю. О, мабуть, я могу отшить коробку допомогой лома. Флатон. Что такое флатон? Окей, я могу скомбиновать это. Перше, робот не может нанести урон особе. Робот повинен выполнять все наказы. Акрамя тых, які перашкаджаюць першаму закону. А таксама робот повинен захоўваць сваё існаванне. Так, стоп, робот повинен захоўваць сваё існаванне, калі гэта не перашкаджае першаму і другому закону. Окей. Так, некие особые местные показали роботам самоубийцу. Самосгубиться. Глубокий лор. Так, окей. Просто положи батарею, и все будет добро. Не мається батарея. Не мається батарею. И он не включается. Окей.
могучы раздаць моц усім астатнім роботам і машынам гэтае месца з дапамогай электрамагнітнага поля. Мы маем кастомныя гэтыя батарэі для найбольш важных роботаў. Іхняе электрамагнітнае поле значна слабее, і для них сігнал адчуваецца найбольш сильна. Іншымі словамі, усе гэтыя маленькія батарэі адначасова уключацца. Немагчыма прачытаць астатнюю частку. Окей, няхай тут будзе лінза. Няхай тут будзе лайтбаб. Окей. Мабыць. Я ведаю, што рабіць. Конечно, не. Тын-тын. Наверху нічога не было. Мабыць, штосьці не і штосьці было. Окей, не хочешь разбивать бутыльку? Окей, я не отчинял вот эту хрень. 100% нечто есть. Как-то я читал. Вот, коли не читал, то... Який к черту лор? Мне бы надо было повести направо. Так, может, тут нечто есть. Окей. Якщо так чи є готую хрень. 100% она где-то тут у меня имеется. What the fuck? Семь, 8, 10. Окей, ладно. Знаешь, что я пароль? Неким шином. Там шин. 8, 10. Не так, что? Что я ложался. Что, Изак? What the fuck? Семь, 8, 7, 10. Что? Это некий скам. Access denied. Видрить. Пиксели сыплются. Окей, что я могу яшчэ зрабіць? Спачалася рождение туды-сюды. Сэнсоўна. Скоро хутка дроп настане. А перезайсці ў гульню, я не ведаю, што гэта зробіць. Што яго зламаць.
Ну, не выглядае так, быццам як ты нейкая зброя. Можа, з табою пагаварыць? Не чапай гэта. Што гэта? Гэта... моя батарэя, яна паддзержвае маё існаванне. Асноўны генератар вышаў из строя. І мы не можам працягнуць нават і нядзелю без сонніка. Сумна гэта слухаць, чуць. І адзінае, што мы можам, гэта і выкарыстоўваць свет, які мы маем. Які тут у 10 сказах было сказано, што невядома, што знаходзіцца ў башні. Так, не забываем, што у меня есть fast travel. Быццам тут нешта не знайшоў, але што я тут мог не знайсці-то? Тут нешта я не знайшоў. Хочешь, чтобы я зламаў гэтую пайпу? Окей, не буду так близко подыходить. Так, ці у меня чат? Быццам ніхто нікога ў часе няма. Так, гэта было пужліва. Што я наогул атрымаў? Я атрымаў кроўбар. Я магу адчыняць клеткі. Мёртвыя клеткі. Окей, сонечная батарея. Окей, добрая идея. Letter. Теперь можем запитать весь город. Окей. Добре, что это был не Пока. А теперь тут есть бобыты. Я могу ходить. Я могу функционовать. А, так это ты починила генератор? Ну, мы с тобой, Letter. Так что кажешь? А я нічого не можу отказать мне доброго. Иди отсюль, книгасты. Окей, что теперь я маю? Это ж ничего мне не дало. Например, этих боботов. А не, это дало тебе-то, наверное, чал лодочник працує. Все равно ничего не изменилось. Пострел не... Нема його. Кей Барнс, Майншифт Entrance. О, ви там ніхто есть. Тут 100% есть нейкая секретка. А коли няма секретки, то может я гуляю гэтую гульню. Такие идти. Мабуть, можна яшчэ паспаць. Letter, не туды вядзеш. Больше не хочу засынать. Так что кажешь, Бобот? Я функционую. Это ты отремонтовала генератор?
Летер допоможе. А, стоп. Ну, Летер допомог мені. Але так. Приємно бачити себе. Я робот-гребец 310. А хочешь куда-нибудь уехать? Так ты... я не могу двигаться, рухаться. Ну так, ты выглядаешь неким заржавелым. Это правда. Летер, и я зможем допомогти тобі. Всего взломать. Просто. Окей, стой тут. Так, какие... Я так и не смог знайти газмаск. Так и не смог знайти водолазный костюм. Бабай, ты водолаз. Мабуть, водолаз находится у своей хаті. Навряд чи. О, потрібна ще допомога. Ну, було б добре. Ми всі поговорили. Окей, ладно, я зламаю твою батарею. Вот, там Бобот отремонтовался, можно его с ним поговорить. А Брутания маленькая персона. Маленькая особа. Ты не такие велизарный? Вот-то. Окей, ладно. Британия на смотровую площадку. А внизу находится старая поляна. Голова інженером живе трохи на усході. Окей, ладно, скончим на гэтым. Короче, як ляцець гайды, як прайсці гэтую хрень.